Якія новаўвядзенні чакаюць беларусаў з 1 ліпеня? Упершыню ў гэтым годзе абвешчаны чырвоны ўзровень небяспекі. Слупок тэрмометра ў Беларусі наблізіцца да 40 градусаў. Грыбы пайшлі, а грыбнікі пачалі знікаць, як у Гарадзенскім раёне. Ксенія Маісеенка з Магілёва нарэшце атрымала лекі. Чаму на фоне міралюбівых выказванняў Лукашэнкі праз Гомельшчыну зноў паляцелі расійскія дроны ва Ўкраіну? Вітаю, Владзіслаў Корсак у студыі, лайк, падпіска, калі бяспечна. Рушым. Маленькай беларусцы Ксеніі Маісеенцы увялі адзін з самых дарагіх лекаў у свеце – геназамяшчальны прэпарат Залгенсма, кошт якога складае каля 1 мільёна 800 тысячаў долараў. Гэтую суму беларусы сабралі праз дабрачынныя ахвяраванні. Ін'екцыю зрабілі ў рэспубліканскім навукова-практычным цэнтры «Маці і дзіця». Медыкі дазволілі выкарыстанне прэпарату пасля таго, як заўважылі пазітыўныя змены ў стане дзяўчынкі, хворай на спінальную цяглічную атрафію. Паводле сям'і працэдура пайшла паспяхова і без ускладненняў. Ксенія застанецца пад назіраннем лекараў як мінімум да канца наступнага тыдня. Грыбны сезон у Беларусі набірае абароты. Ціхія паляўнічыя ўжо масава дзеляцца сваімі здабыткамі. Сярод іх лісічкі, бравікі і падбярозавікі, а разам з грыбамі чарніцы і суніцы, але разам з добрымі навінамі ёсць і трывожныя. У Гарадзенскім раёне ўжо некалькі сотняў шукаюць мужчыну, які пайшоў у грыбы і не вярнуўся з лесу. Вядома, што ён выйшаў з лецішча ў аграгарадку Парэчча 22 чэрвеня. Да пошукаў далучыліся не толькі наземныя групы, але і квадракоптары з цеплавізарамі. Ратавальнікі нагадваюць, нават добра знаёмы лес можа быць небяспечным. Перад паходам варта паведаміць родным, куды вы накіроўваецеся і калі плануеце вярнуцца. Абавязкова зарадзіце тэлефон, вазьміце з сабой ваду, а таксама пажадана пауэрбанк, свісток і невялікі запас ежы. Не заходзьце далёка ў незнаёмыя мясціны і старайцеся трымацца прыкметных арыенціраў. Калі ўсё ж згубіліся, не панікуйце, лепш застацца на месцы, патэлефанаваць у службу ратавання і чакаць дапамогі. Ёсць зніклы і ў Берасці. Там шукаюць 22гадовага Максіма Макарова, які ўвечары выйшаў з дому і не вярнуўся. Паводле інфармацыі міліцыі, апошні раз яго бачылі каля паловы на 9 вечара 24 чэрвеня. Меркуецца, што ён можа быць паблізу вёскі Масевічы Маларыцкага раёну і перамяшчацца пешшу або грамадскім транспартам. Рост хлопца каля 190 сантыметраў, хударлявы, быў апрануты ў чорную майку, сінія джинсы і чорныя красоўкі з белай падэшвай, пры сабе меў жоўты заплечнік. Паводле міліцыі, хлопец мае патрэбу ў медычнай дапамозе. Усіх, хто ведае лакацыю Максіма, просяць паведаміць яе на нумар 102. У ліпені беларусаў чакае адразу некалькі важных зменаў. У камунальных рахунках з'явіцца падатак на сабакаў, нават калі гадаванец не зарэгістраваны. Звесткі пра жывёліну ўлады будуць атрымліваць у тым ліку ад ветклінік і падчас праверак. Шматдзетныя сем'і змогуць падаваць заявы на матэрыяльную дапамогу да школы, амаль 153 рублі на кожнага шкаляра. Банкі пачнуць выкарыстоўваць так званы лічбавы адбітак прылады і геалакацыю быццам бы для барацьбы з махлярамі. Пры падазроных уваходах або аперацыях картку могуць часова заблакаваць да пацверджання асобы. Гэта значыць, напрыклад, калі вы сёння разлічваліся карткай у Менску, а заўтра паспрабуеце зрабіць гэта на адпачынку ў Турцыі, банк можа ўключыць дадатковую праверку. Для самазанятых уводзіцца мінімальны падатак на прафесійны даход 45 рублёў на месяц. Увага, нават калі заробак быў ніжэйшы або самазаняты ўвогуле не вёў дзейнасці. Скрачаюць спіс прафесіяў, што даюць права на датэрміновую пенсію. З яго выключылі больш як 800 прафесіяў і пасадаў. Дзяржаўныя арэндныя кватэры павінны будуць здавацца ўжо з мінімальным наборам беларускай мэблі і побытавай тэхнікі. Выходны 3 ліпеня сёлета прыпадае на пятніцу, таму ў беларусаў чакаюць доўгія выходныя пятніцы, субота і нядзеля. Падрабязней пра ліпеньскія змены чытайце на belsat.eu. У Менску на праспекце Машэрава адбылося дарожна-транспартнае здарэнне з удзелам легкавіка і трамвая. З папярэдняй інфармацыі, 20гадовы кіроўца Форда пры павароце налева не прапусціў трамвай, які ехаў у спадарожным кірунку. На шчасце, ніхто не пацярпеў, транспартныя сродкі атрымалі механічныя пашкоджанні. Нагадаю, што пры павароце налева ці развароце кіроўца абавязаны саступіць дарогу сустрэчным транспартным сродкам, якія едуць па раўназначнай дарозе проста ці направа і спадарожнаму трамваю. Пад Рэчыцай жа 39гадовы кіроўца Рено на трасе М10 збіў дваіх раварыстаў, 65гадовую жанчыну і 46гадовага мужчыну, калі тыя пераязджалі дарогу справа налева па хадзе руху аўто.
аўта. Раварысты атрымалі цяжкія траўмы, іх даставілі ў рэанімацыю. Беларусь нібы адключыла расійскія рэтрансляторы для шахедаў, але дроны агрэсара зноў атакавалі ўкраіну з боку нашай краіны. У гэтую ноч паветраныя сілы ўкраіны паведамілі пра запуск расейцамі 189 беспілотнікаў і 7 балістычных ракетаў. Паводле праекту «Е-радар» частка дронаў ляцела ад Мазыра ў бок Оўруча, а таксама, імаверна, з боку Гомля ў кірунку Чарнобылю. Крыніца Белсату ў Гомлі паведаміла, што над горадам каля 20 хвілінаў кружляў беспілотнік. Паводле суразмоўцы, яго гук быў не падобны да звычайнага шахеда. Сітуацыя здарылася праз 2 дні пасля паведамленняў, што расійскія рэтрансляторы ў Беларусі, якія паводле Кіева выкарыстоўваліся для навядзення дронаў, перасталі працаваць. Ці выкарыстоўваліся гэтыя рэтрансляторы падчас новай атакі, пакуль невядома. Лукашенко напярэдадні распавядаў, як казаў прадстаўнікам Зяленскага, што не хоча ўцягвацца глыбей у вайну. Памежны камітэт Беларусі нават запрасіў украінцаў у беларускія лясы па грыбы і ягады. У сваю чаргу Владзімір Зяленскі ў той жа дзень назваў раёны Беларусі, дзе ёсць вайсковая інфраструктура і базы. Да таго ж ён узгадаў, што на мяжы ў Беларусі завяршаецца будаванне дарожнай інфраструктуры і базаў захоўвання боепрыпасаў ды паліва, цытата, якія не маюць іншага сэнсу, акрамя ваеннага. Сярод мясцінаў, якія нібыта рыхтуюць да вайны, ён узгадваў кірункі Рэчыца, Корасцень і Гомель, Чарнігаў. Не губляць каштоўных хвілінаў на пошук прыбіральні ў Менску. Таленавіты беларус Евген Шапашнікаў стварыў бясплатную мабільную праграму «Кабінка», дзе сабраў амаль 300 грамадскіх прыбіральняў сталіцы. Дзеля гэтага ён цэлы месяц асабіста іх інспектаваў, так бы мовіць, працаваў у палях. У аплікацыі ёсць усё неабходная цана, даступнасць для людзей з інваліднасцю ды іншыя карысныя дэталі. Распрацоўка заняла ўсяго тыдзень. Аўтар спадзяецца, што ў будучыні «Кабінка» пашырыцца і на іншыя гарады. Праграму можна спампаваць на iPhone, Android, смартфоны або нават запусціць праз Telegram-бот. Менск наведалі зайцы, ды не тыя, што без квіткоў у грамадскім транспарце ездзяць, а самыя сапраўдныя завіталі не абы куды, а проста на дзіцячую пляцоўку ў ЖК «Антонаўскі квартал». Без каментара. Белгідрамет папярэджвае, на выходных у Беларусі чакаецца небяспечная спёка. У суботу на захадзе краіны тэмпература можа дасягнуць плюс 35 градусаў, а ў нядзелю стаць яшчэ вышэйшай. На панядзелак дык увогуле чакаюць да 39. На нядзелю і панядзелак упершыню сёлета абвясцілі 4-ы чырвоны ўзровень небяспекі. Найгарачэйшае надвор'е прагназуюць у Берасцейскай вобласці. Магчыма, будзе пабіты абсалютны рэкорд спёкі ў Беларусі за ўвесь час назіранняў. Папярэдні быў зафіксаваны ў Лельчыцах 8 жніўня 2010 года. Тады тэмпература дасягнула 38,9 градуса. Дарэчы, плавайце, калі ласка, асцярожней. З пачатку купальнага сезону ў Беларусі патанулі як мінімум 44 чалавекі. Медыкі раяць без патрэбы не выходзіць на сонца з 11 до 17 гадзіны, піць больш вады, насіць лёгкае светлае адзенне і галаўны ўбор, а таксама пры магчымасці заставацца ў прахалодных памяшканнях. Асаблівую ўвагу варта звярнуць на дзяцей, пажылых людзей і тых, хто мае сардэчна-сасудзістыя захворванні. У канцы вернемся да тэмы расійскіх дронаў над Беларусю і расійскіх рэтранслятораў у нашай краіне, што дапамагаюць гэтым дронам больш дакладна біць па ўкраіне. Палітык Мікола Статкевіч у сённяшнім допісе заявіў, ён не верыць, што тыя рэтрансляторы сапраўды былі прыбраныя. Магчыма, іх часова не скарыстоўвае расійскі бок пасля адпаведных просьбаў Менску. Але ў любы момант іх зноў могуць уключыць. На што Кіеў, паводле спадара Міколы, адкажа ўжо без усялякіх ультыматумаў і папярэджанняў. Спроба ж напалохаць Украіну з дапамогай уяўных ці нават сапраўдных танкаў ніякага ўражання на Кіеў не зробяць. Бо цяпер палохаць украінцаў танкамі на прыпяцкіх балотах тое ж, што, цытата, палохаць вожыка голым задам. На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайк і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.